Наша беларуская дыяспара ў Бразіліі не дуже вялікая, але досыць актыўная і творчая. І наша практыка паказвае, што менавіта праз культуру, праз мастацтва мы можам наблізіць такія далёкія геаграфічныя, гістарычна народы, як беларускі і бразільскі. Гэтаму сведчыць і доўгая гісторыя культурных мерапрыемстваў, такіх як вуліца Бразіл, напрыклад. І вось гэтая выстава, гэта, напэўна, першы такі маштабны культурны праект беларусак у Бразіліі, але не першы наш культурны праект. І яшчэ сёлета, напрыклад, у нас быў тыдзень беларускай культуры, міжнародны тыдзень беларускай культуры, у якім бразільцы бралі актыўны ўдзел і запісвалі вершы, чыталі вершы Янкі Купалы, запісвалі купалінку, запісвалі кавер на God Tower і рознымі шляхамі выказвалі сваю падтрымку беларускаму народу. Вядома, ва ўсіх нас ёсць сваячкі, сваякі, сяброўкі і сябры ў Беларусі, шмат з якіх прайшлі праз рэпрэсіўную машыну, шмат з якіх знаходзяцца ў зняволенні цяпер, шмат з іх мусілі з'ехаць з краіны, на жаль, і сярод прадстаўніц нашай дыяспары ёсць і тыя, што мігравалі з Беларусі менавіта пасля леташніх падзеяў. І мы, канешне, вельмі адчуваем, як неабходная гэтая падтрымка, гэтае яднанне беларусак і беларусаў па ўсім свеце. І мы вельмі спадзяемся, што такія мерапрыемствы, як гэтая выстава, паспрыяюць менавіта усталяванню, узмацненню такіх кантактаў і вось гэтай міжнароднай салідарнасці.